У 1573 годзе пісьменнік і храніст Мацей Страйкоўскі ехаў у Віцебск. Па дарозе пад чашнікамі у полі бачыў стог вялікі, складзены з костак маскоўскіх, то бок з парэшткаў маскавітаў. І гэта праз 9 год пасля бітвы на рацэ Уле, калі наша шляхта зімовым вечарам разбіла групоўку Шуйскага. А рэшту маскавітаў, хто хаваўся па лясох, парэзалі ў святле месяца. Гэта таксама з успамінаў Страйкоўскага, які быў рускуном, то бок выведнікам на той вайне. Мяне завуць Васіль Калач. Тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра тое, як шляхта пачувалася на вайне. Вайна была часткай жыцця, нормай, як дождж ці снег. З гэтым ты нічога не мог зрабіць. Як стог вялікі з костак маскоўскіх, апісаны Страйкоўскім, быў часткай ландшафту Віцебшчыны. Дзіўна было не калі ваявалі, а калі не ваявалі. Доўгі мір, нават на 10 гадоў, нешта надзвычайнае. Шляхта, як саслоўе, нарадзілася акурат у войнах. І пра гэта мы казалі ў серыі «Што такое шляхта?». Бо ўменне абараніць край, людзей і зямлю – гэта першасная патрэба. І гэта не работа да пенсіі, а стан душы, жыццё. Герб дзяржавы – пагоня, збройны вершнік на кані – лепшае таму сведчанне. Дарэчы, пагоня – гэта феномен народнага апалчэння ў нашым рэгіёне. Архаічная форма вайсковай мабілізацыі да канца 14 стагоддзя. Вайна? Значыць, кожны мужчына здатны трымаць зброю, ідзе ваяваць. І не толькі прафесійны дружыннік, але кожны. Далей, ад 15-16 стагоддзя час паспалітага рушання. Тое самае апалчэнне, але ўжо з ліку шляхты. Пастанову пра пачатак вайсковых дзеянняў прымаў вальны сойм. Па ўсіх паветах рассылаліся ганцы, якія даводзілі месца і час збору. Кожнае ваяводства і павет выстаўлялі сваю колькасць ваяроў. Напрыклад, на 1528 год Віленская – 3605 коннікаў, Троцкая – 2861, Полацак – 709, Пінск – 111. Асобна татары Вялікага княства Літоўскага – 673 коннікі. Асобна ад магнатаў – Астрожскі – 426, Сангушкі – 170 і гэтак далей. Харугвы фармаваліся па тэрытарыяльным прынцыпе. Напрыклад, Полацкая, Менская ці Падляшская. Злучанай харугвы аднаго ваяводства узначальваў кашталян. А вось найдрабнейшая тактычная адзінка называлася кап'ё, а з 16 стагоддзя – почат. Гэта адзін коннік на кані і два стральцы, лучнікі ці арбалетчыкі, тройка. То бок, калі ты не астрожскі ці радзівіл, але ўсё шляхціц, то арганізуй, будзь ласка, такое кап'ё і адпраўляй на мабілізацыйны пункт. Паспалітае рушанне было і моцным, і слабым месцам нашай абароны. Моцным, бо гэта свабодныя людзі, матываваныя, здольныя самі набыць зброю і рыштунак. Не галадранцы, якіх сілай гоняць на вайну. Чаму, уласна, і перамагалі ворага меншай колькасцю ў чыстым полі. Як правіла, кулаком конніцы. Нармальная сітуацыя, калі нашых 5000, а маскавітаў 15, і давалі жару. Слабы бок – тая самая свабода. Шляхта, абароненая вольнасцямі. Так, па законе, ты меў з'явіцца па першым званку тагачаснага ваенкома. На практыцы такое адбывалася не заўжды. Бывала, што мабілізацыйны патэнцыял, скажем, 25 000. Планавалі сабраць 16 000, а прыйшло 6. А маскавіцкая групоўка пры гэтым 50 000. Бо на Масковіі ніякіх вольнасцяў не было. Яны мабілізоўвалі столькі, колькі трэба. Храмых, касых, але заўжды набіралі. Як і зараз. Дарэчы, апошні раз паспалітае рушанне ў нас склікалі ў 1812 годзе. Пасля катастрофы на Бярэзіне Напалеон даў згоду, але было ўжо позна. Тым не менш, нашы паваявалі.
баранілі Вільню, неслі страты і ўрэшце былі з імператарам да апошняга, а потым адгалоскамі традыцыі паспалітага рушання сталі паўстанні. Лістападаўскае 1830-31 гадоў, студзеньскае 1863-64. На маім стале ляжаць нямыя сведкі той эпохі, прыклады зброі, якая была папулярнай сярод шляхціцаў-паўстанцаў. Гэта французскі пяхотны афіцэрскі цесак напалеонаўскай эпохі з пасрэбраным эфесам і французская шабля лёгкай кавалерыі узору Трэцяй Рэспублікі. А на пачатку 17 стагоддзя наша войска выглядала так. Кавалерыя, найперш цяжкая. Тыя самыя гусары, закаваныя ў кірасы. Асноўная зброя кап'ё даўжынёй 5 метраў. Таксама гусарскі палаш даўжынёй да 1,5 метраў. Абушок, клявец, чекан, буздыган, пістолі і шабля. Сярэдняя кавалерыя, пяцігорцы ці баяры панцэрныя, з кальчугамі, круглымі шчытамі, шаломамі, вісюркамі, узброеныя дзідамі, лукамі, шаблямі. І лёгкія вершнікі амаль без брані. Татары ці знакамітыя лісоўчыкі з шаблямі, пістолямі ды лукамі. Аналаг дыверсійна-выведчых атрадаў. Што тычыцца пяхоты, то пры Стэфане Баторыі ў нас з'явіліся драбы і выбранцы. Ужо без даспехаў і доўгіх коп'яў, але з шаблямі, а хутчэй з палашамі і кордамі, сякерамі, рушніцамі, а пазней з мушкетамі. Была і наёмная пехота. Немцы, вугорцы і нават шатландцы. Зразумела, была артылерыя. Інжынерныя войскі, быў свой гур. Мацей Стрыйкоўскі, пра якога казалі на пачатку, акурат быў выведнікам, рыскуном. Аб'язджаў памежжа Вялікага княства Літоўскага і Масковіі пад выглядам падарожніка, меў сваю агентурную сетку, у тым ліку сярод папоў на полаччыне. Допыт палонных, збор чутак, распусканне чутак, вышук здраднікаў – усё гэта было актуальным. Якія былі вышэйшыя вайсковыя пасады Вялікага княства? Калі прайсціся па верхах, то выглядала гэта прыкладна так. Гетман, само слова ад нямецкага «хауптман». Вялікі гетман – лічы міністр абароны. Вялікі князь прызначаў яго кіраваць войскам замест сябе. Даваў дыктатарскія паўнамоцтвы, права караць за парушэнне дысцыпліны, за гвалт над цывільным насельніцтвам і гэтак далей. За гетманскую булаву заўжды канкуравалі радзівілы, сапегі, пацы, агінскія, бо гэта шлях да славы. Рэгіментар – часовы намеснік гетмана, дублёр. Павятовы харунжы – вайсковы кіраўнік шляхты павета, ён жа так званы ваенком, бо збіраў панства на вайну. Кашталян – ад слова кастэль – замак, бо першасна яны былі камендантамі замкаў. У цывільныя часы быў намеснікам ваяводы, а ў ваенныя узначальваў злучаныя харугвы аднаго ваяводства. Узбраенне ў нашым войску было размаітым. Ад сякераў да гарматаў. У Вільні, дарэчы, дзейнічала людвісарня, дзе адлівалі гарматы і ядры. Стратэгічнае прадпрыемства. Фанатам артылерыі быў Мікалай Радзівіл-сіротка. Выдаткоўваў на гарматы да траціны свайго гадавога бюджэту. У выніку паўсталі гарматы з уласнымі імёнамі. Саламандра, гідра, хімера, сава, цербер, вінаград і гэтак далей. Сапраўдныя творы мастацтва. На вайне быў свой кодэкс гонару. Раскажу вам такую гісторыю. З той самай бітвы на рацэ Уле ў 1564 годзе. Сярод маскавітаў, якія пасля разгрому бадзяліся па віцебскіх лясох, быў і ваявода Пётр Шуйскі. Ён выйшаў у нейкую вёску ў багатым футры з залатым ланцугом. Маліў сялянаў давесці да Полацка, абяцаючы дар вялікай. Адзін селянін пагадзіўся, павёз Шуйскага ў санях, але не давёз. Заваліў па дарозе сякерай ды кінуў у калодзеж. Клейноты, зразумела, забраў. Калі наш гетман Радзівіл Руды дазнаўся гэтую гісторыю, то знайшоў селяніна, але не ўзнахародзіў, пакараў. А Шуйскага ўрачыста пахаваў у Вільні. Як так, спытаеце вы? А вось так. Бо паводле рыцарскага кодэксу нельга забіваць беззбройнага. Тым больш
дзеля клейнотаў. І да ворага, нават мёртвага, ставіліся з шацункам. Дадамо таксама, што за кантакты з непрыяцелем, здачу крэпасці, уцёкі ў варожую дзяржаву, вераломства сувора каралі. Гэта была здрада. Як каралі? Смерць, ганьбаванне, канфіскацыя майна. Прычым цікава, злавіць і забіць здрадніка мог любы сустрэчны без санкцыі суда ці контрвыведкі Вялікага княства Літоўскага. Вось так. Пацыфістаў сярод нашай шляхты не было. Бо вайна была зусім побач. Нараджаліся падчас адной вайны, паміралі пры іншай. Імёны Юрыя Радзівіла Геркулеса, Яна Караля Хаткевіча, Канстанціна Астрожскага ды іншых ставалі гісторыяй. А гісторыя – легендай, на якой гадаваліся наступныя пакаленні абаронцаў краю. Наша справа сёння – адрадзіць гэту годную традыцыю, над чым і працуем. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць.